Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Я ж з полка Калиновского. Мы у Беларуси бачили, что такое русский свет. Мы пойдем до конца, уже ніяких перемов. Постріл! Повернемся додому. Ось. Ну, альбо штурманем Москву. Росія маль нема уже безпечної території. Давайте будемо реалістами, так? Так, мужчини, ні-ні-ні. І почитали там, напевно, 2-годинну лекцію про політичну ситуацію в Білорусі. Може, все ж таки колись і у Криму відпочну. Є ще разочок. Так, меня зовут Журавский Евген, мой позывный Соломский. Я боец группы спецпризначення. І на самой справе я працював на гэтай вайне амаль з усім, що у нас було конкретно у нашому загоні, з усієї зброї. І частей за усього наша група виконує ті задачі, які у інших наших хлопців по різним причинам не отримується виконати. Ну, сюди я в'їхав 8 соковика, 8 березня 22 года. Ось. Чому? Тому що одразу, коли російські війська після учення не вийшли з Білорусі, для мене стало зрозуміло, що буде війна. Ось. Для мене було зрозуміло, що режим Лукашенки, з яким я змагався до гэтага у Білорусі, праз змагання, з яким я був вимушений виїхати у Польщу, ён будзе удзельнічаць у гэтай вайне супраць Украіны. Вось. І для мяне было зразумела, што гэта змагацца на баку Украіны супраць Расіі і Беларусі, гэта працяг маёй барацьбы дома. Таму што менавіта рэжым Пуціна весь гэты час падтрымліваў рэжым Лукашэнкі і во многом менавіта дзякуючы расійскай падтрымкі пасля 2020 года Лукашенко утрымаўся пры ўладзе. Вось. А калі я ўжо пабачыў, адкуль ідуць расійскія танкі, адкуль ляцяць расійскія летакі і ракеты, для мяне ўвогуле пытанне, ці ехаць змагацца за Украіну і за Беларусь. В першую чаргу для мяне все ж таки за Беларусь в Украіне. Вось. Варта, я як бы уже адразу адказаў, што так, варта. І з першага дня я шукаў магчымасці патрапіць в Украіну і, як вы бачыце, потрапіў. Вось. Шчыра кажучы, я не думал, што вайна будзе такая длинная. Вось. Я не думал, што я буду тут так шмат часу. Вось. На пачатку у меня ввогуле было такое адчуванне, што я зараз прыеду і даволі хутка загіну. Ну, пока шансуе. Уважаемые беларусы, калі вы гэта глядзіце, запомніце адно. Ваша зброя весь час павінна быць у файным стане. За ёй трэба даглядаць, чысціць яе, нават калі вы ёй доўга не карысталіся. А калі карысталіся, то абавязкова. Інакш, у выпадку, калі вам трэба будзе чаргового зрадніка, акупанта ці іншую пачвару, ваша зброя не спрацуе. Скажу шчыра, я думал, што вайна будзе больш страшна. Вось. Я даволі такі доўгі час. Магчыма, праз тое, што я не быў штурмавіком. Вось. І маё ўспрыманне войны было трошки іншае. Я спачатку был мінаметнікам. Пасля гэтага у пехотнай групе был у групе вогневой падтрымкі, то бок з важкімі кулемётамі і аўтаматычнымі гранатамётамі. Вось. Потым працаваў ужо з дронам. Магчыма, праз гэта я бачыў трошки менш жахаў, чым бачаць хлопцы, якія весь гэты час змагаюцца наперадку, але то, як я уяўляў вайну, і тое, як яна аказалася у рэальнасці, яно трошки адрозніваецца. Вайна стала страшнее у апошнія гады, калі ўжо кіламетраў на 20 у два бакі ад фронта зона стала небяспечнай.
Я думал, што вайна будзе доўгая, але я не мог уявіць наколькі. Я думал, што гэта зацягнецца максимум на 2 гады, і пасля асабліва таго, як Украіна павярнула Херсон і тэрыторыі на Харкаўшчыне, у меня была надзея, што можа яна скончыцца хутка і скончыцца тым, што мы ўсё ж таки павернемся дадому. Ну, альбо штурманем Москву. На жаль, пакуль Ні того не сталося. Да. Але Москва гарыць, і гэта прыемна. Выбачаюсь. Ежели нейкі маскалік зойдзе до нас у госці, мы яго паселім у гэтым прыемным памяшканні. Вот. Даже коўдру дадзім, каб не змерз. Ну, а што тут распавядаць? Ну, сабі падваліще. Хата норм. Додаткова укомплектованная мешками и камнями. Вон, пан Кихой написано. Не ведаю, хто писав, але я згодна цалкам. Пан Кихой. А от ви кажете, що ви уявляли, що вона буде інакшою. А якою ви уявляли, якою ви бачили цю війну, коли ви їхали сюди? Ну, моє уявлення про війну перед гэтым, яно будувалося на тому, що я бачив у бойовиках, які я зараз глядзець не можу. Ну, гэта просто смешно. На нейкіх камп'ютарных гульнях і гэтак далей, ну, і на кнігах. І тое, што ўсё ж таки ты бачыш у фільмах, гульнях і читаеш у кніжках, яно дуже адрозніваецца ад рэальнасці. Мне падавалось, што Украіна ўся будзе ахвачана агнём, калі мы ехалі. Я шчыра кажу, калі мы перасекалі мяжу, мне было страшно. І калі я пачуў першую сірэну, мне было страшно. Мы яшчэ не даехалі до Киева, ну, кіламетраў, можа, 300. Калі пачулі першы раз паветраную трывогу, і мне было таксама страшно, бо я не разумел. Я думал, што там самалёты паўсюль летаюць, все взрываецца, гарыць. А высветлілася, што выглядае не так, зусім не так. І все гэтыя фильмы, где там все вокруг пылает, там миллиард взрывов, там километровые колонны техники, пехоты, ну, это война минулого. А расейцы, конечно, все еще спрабуюць штурмовать подобным чином, но своими гигантскими колоннами. Але потым мы бачым прыгожыя відосы, як гэтыя колонны знішчаюць. Готовы. Все, давай. Есть. Пострел. Пострел! Ми починали говорити про те, що не думали, що війна так затягнеться, і ви не думали, що вона буде така, буде там ще гірше і так далі. А як ви бачите подальший розвиток цієї війни? Що ви думаєте, що буде далі? І доки воно може зайти? Ну, мне падаецца, мы можем уявляць себе ўсё, што хочам, але праблема ў тым, што рашэнне прыймаюць у Росіі купка божевільных дзедоў, які, ну, па сутнасці, Трамп прапаноўваў Пуціну просто скончыць вайну як пераможец. С тебя снимают санкции, мы даем тебе все, просто все, хопить стрелять. И он протягивает. И нават зараз риторика Росії, она тая ж самая. Мы пойдем до конца, уже ніяких перамоў. Я не ведаю, до якого конца они хочуть дойти, до конца Москвы не ведаю. Тому рабіць нейкія прагнозы дуже складана, на мой погляд, тому што гэтыя людзі, ну, яны зусім нерацыянальныя. Бо, на мой погляд, для іх быў самы лепшы момант яшчэ ў мінулым годзе скончыць вайну. Зараз мы бачым, што Расія пылае, украінскія дроны далетаюць ужо нават до Удмурцыі, калі я не памыляюсь. У меня в Удмуртии
жылі родныя, і ў дзяцінстве я туды ездзіў на цягніку з Беларусі, там 2 дні толькі на цягніку было ехаць. І калі ўжо туды далетаюць дроны, то в Расіі амаль няма ўжо бяспечнай тэрыторыі. Смецце мы стараемся выкідваць вось сюды ці ўнасіць кудысьці падалей. Ну все, пайшлі ўнутр. Ну і, дарэчы, вон там вот тыя будынкі далей. Ты паказвай туды, ты на мяне глядзіш. Вон, там расейцы. Все, паглядзелі, можам сыходзіць, бо тут небяспечна знаходзіцца. Я ж з палка Каліноўскага, і беларусы вакол мяне весь час. Вось. Больше з нас ідэалісты, якія прыехалі абараняць Украіну, тому што вераць, што праз абарону Украіны мы вызваляем Беларусь. Праз вызваленне Украіны мы вызваляем Беларусь. Вось. Тому што мы ў Беларусі бачылі, што такое рускі свет, тому што, рэжым Лукашэнкі можна лічыць гэта вот такой перамогай расійскага свету. Вось. І як бы аўтарытарная дыктатура, якой ты можаш жыць, можаш. Вось. Але калі ты у чымсьці будзеш незгодны з дзеючай уладай, тебя рэпрэсуюць. Вось. І я добра разумею, што тое, што адбываецца, і мои пабрацімы добра гэта разумелі, тое, што адбываецца на тэрыторыі акупаваных, на украінскай акупаванай тэрыторыі, яно падобна да таму, што адбываецца ў Беларусі, толькі еще больш жорстка. Таму беларусы, бачачы і ведаючы ўсё гэта, яны прыязджалі сюды, каб дапамагаць Украіне, вось, і змагацца за наш родны дом. Сярод іншаземцаў я працаваў з хлопцамі з Аўстраліі, Брытаніі, США, Канады, Францыі, Польшы, Колумбіі, Бразіліі, то вялікая колькасць з іх таксама прыязджаюць в Украіну, тому што лічаць, што яны тут замагаюцца супраць аўтарытарнага, такого фашысцкага маскоўскага рэжыма за украінскую вольніцу. Вось. І многія лічаць, што, тыя, хто з Европы, што Украіна такое лінія абароны ўсей Европы, тому што тыя, хто бачыў гэтую вайну і што адбываецца, яны разумеюць, што Москва, калі будзе мець магчымасць пайсці далей, яна пойдзе далей і не спыніцца толькі на Украіну. Вось. Безумоўна, ёсць людзі, якія прыехалі на вайну, тому што яны шмат год да гэтага былі ваеннымі ў розных іншых канфліктах. І в Украіне яны для таго, каб навучыцца новай форме вайны, тому што тое, як ваююць зараз тут, гэта ж унікальны досвед, якого яшчэ ў свеце не было. Вось. Хтосьці прыязджае сюды, тому што ёсць у него там, каб вырашыць некія свае там фінансавыя пытанні. Такія таксама людзі ёсць. Вось. Але мне падаецца, большасць все ж такі беларусы дакладна амаль усе, і большасць іншых іншаземцаў прыязджаюць праз нейкія свае ідэалістычныя, ідэалагічныя меркаванні. Квартирное пытанне з палком Каліноўскага. Ці як там гэтая дурная праграма называлась? По домам. Да, по домам. Як вы бачыце, там мы срём, тут мы жрём. А тут гатуем, каб жраць. Вось. Все побач, не адхадзя ад касы. Тут спім. Тут назіральны пост камандзіра. То есть мой. Тут я не сплю всю ноч. Бывало, у Бахмуце было некалькі выпадкаў, калі хлопцы такія: «О, вы беларусы, а я вось у такім-то там годзе падчас АТО бачыўся з беларусамі». Вось. Было такое, было нават тое, што на блокпасце, калі хлопцы даведались, што мы беларусы, они такія: «Вы з палка Каліноўскага, да? О, хлопцы, мы так даўно хацелі вас пабачыць». Вот. Я ім памятаю, яшчэ нейкія беларускія значкі падараваў. Вось. Бо ім было дуже прыемна і былі дуже рады, што нас пабачылі.
Был нават выпадак, калі на блокпосте меня познали и сказали: о, я его бачыў на ютубе полка Каліноўскага. Вот. Ну і заўжды гэта было пазітыўна, заўжды люди былі рады тому, что мы тут. Вось. Был смешны выпадак, калі я был на навучаннях, что хлопцы запытали, говорят: а вот як так сталося? У вас же ж бацька был нормальный. Я говорю: так, мужчины, не-не-не. И почитал им там, напевно, 2-гадзінную лекцию про палітычную ситуацию в Беларуси. Вот. После гэтага они уже бацька его не называли. І ну, заўжды было вот такое стаўленне. Дуже часто яшчэ, калі на нейкіх навучаннях я был адзін як беларус, то хлопцы называли меня, давали мне новый позывны «сябр». Ну, они на свой манер казали «сябро». Вось, вы ж там сябры наши, все, вы ж сябро. Навошта ввогуле мы все гэта робім, каб расійскія жанчыны новую шубу атрымалі, а бацькі хлопца пагібшага атрымалі машину. Про русский народ думаю. Больше, чим Путін. Що ви можете сказати от про українську армію, так? Наскільки вона за ці роки стала іншою? Ви бачили, як все починалося, так? Повномасштабне вторгнення в 22-му році? У 22-м году на початку я был в ТРО, поэтому мне есть чем сравнивать. Вот. И я бачу позитивную динамику у развитті українського войска. Я розумію, що далеко не везде така ситуація, як у нас в підрозділі. Все ж таки легіон доволі таки специфічне місце. Ось. Але навіть зустрічаючись з хлопцями, з якими я був разом в ТРО, ад іх я чую про позитивні зміни. Ось. От якраз вчора сидів з хлопцями і обмірковували сучасні технології, як вони використовуються у артилерійській роботі. Ось. І позитивних змін шмат. Не, на жаль, зрозуміло, що не все міняється так хутко, як ми би хотіли. Ось, некоторі речі, на жаль, вогулі пакуль ще не змінились. Але, ну, мені подається, що все ж таки українське військо зробило дуже шмат праці і шагов вперед. Ось, і я сподіваюся, що з апошніми реформами і змінами в керівництві ця ситуація тільки поліпшиться. Ми вже говорили там, якою ви бачили і війну, з якою ви стикнулися війною, а тепер якою ви бачите цю перемогу, так? Ну, якою би я хотів її бачити, або якою самою вірогідно я її бачу? Давайте так. Давайте будемо реалістами, так? Бо кожен з нас хоче щось, ну, глобальніше, це все, але у нас є реальність, яка вона є. То давайте тоді якою теоретично вона може бути, так? Я б, звичайно, раніше сказав, що треба бути реалістами і потребувати немагчимого, але окей. Мені подається, що самі вірогідні исходы этой войны – это, на жаль, заморозка на линии сутыкнення. Ось. Але, мені зараз так подається, але ми, як Україна знищає російські війська на території того ж самого Кримського полуострова, ось, дає невеличку надію, що може все ж таки колись і у Криму відпочну. Ще разочок. Ось. Але все ж таки, мені подається, саме реалістичне – це заморозка того, як є. На жаль. Бідолаги. Я б вас усіх забрав, але куди? Я тут сам без хати. Ось так ми і воюємо. Збиваємо
акупантаў, ратуем коцікаў і украінцаў.